Аматары сыра рыхтуюцца да 5-го юбілейнага гастранамічнага фестывалю «Гаспадарчы сыр 2016». Ён пройдзе ў Слаўградзе 7 мая. Больш за 15 знаўцы гэтай вытворчасці прадставіць свае калекцыі натуральных і экалагічных сыроў. Правядуць майстар-класы па прыгатаванні такіх прысмакаў. Таксама ў межах фестывалю на выставу-продаж запрашаюць рамеснікаў са сваімі вырабамі. Правядуць прэзентацыі гаспадары «Агросядзіб». Тематичный конкурс, аттракционы, дискотека и фаер-шоу. Организаторы обещают, будет смачно и весело.